Дорога до святыняў прывяла ў Баранавічы. Удзельнікі 19-й духоўна-асветніцкай экспедыцыі зрабілі прыпынак у Баранавіцкім раёне. Пра святое поле і шуканні сучасных беларусаў даведаемся зараз. Шлях беларускай рэспубліканскай культурна-асветніцкай экспедыцыі «Дарога да святыняў» праходзіць праз Баранавіцкі раён. Менавіта тут, на святым поле, непадалёк ад вёскі Загор'я, амаль 30 гадоў таму у каўшы экскаватара быў знойдзены унікальны Загор'е сталовіцкі абраз. Праз святое поле з прылягаючымі могілкамі планавалі калісьці пракласці трасу Брэст-Масква. Аднак будаўнікі не пайшлі на такое святататства і трасу перанеслі. Кананізаваны ў 2000 годзе абраз стаў сімвалам экспедыцыі і Дня беларускай пісьменнасці. Удзельнікі экспедыцыі спадзяюцца, што хутка тут вырасце культурна-асветніцкі цэнтр. Праводзім урокі беларускага пісьменства, і у Асвеі на мяжы яны называюць Беларусь. Беларусь, Латвія, Літва. У 15 класах ва ўсіх нашы асветнікі будуць праводзіць урокі беларускага пісьменства. Чем всегда силен был белорусский народ? Духовностью, веры в своих предков, верности своим традициям и широтой души. А все это давала культура, книга, печатное слово. Удзельнікі экспедыцыі вядомыя навукоўцы, пісьменнікі, артысты і духавенства за 5 дзён пераадолеюць сотні кіламетраў. Калі гэтае свята мы пачынаем святкаваць, то я уже пакідаю іншыя клопаты. Ідём мы в школы, у тэхнікуме, колледжы. Сёлета удзельнікі акцыі наведаюць 10 раёнаў, сустрэнуцца з мясцовымі жыхарамі і правядуць лекцыі ў школах і бібліятэках. Завершыцца экспедыцыя «Дарога да святыняў» 2 верасня, у дзень правядзення Дня беларускай пісьменнасці ў Глыбокім.